Поехали. Партыя Польша 2050 Шымана Галоўні развальваецца. Мы гэта прадказвалі, але не прадказвалі, што гэта адбудзецца так хутка. Партыя ПіС Ярослава Качынскага ўжо рыхтуецца да наступных выбараў. І, магчыма, выкарыстае нейкі спосаб развал партыі Шымана Галоўні. І гэта яшчэ не ўсё пра ПіС. Унутры вельмі вялікая вайна за ўладу, усё больш размоваў пра тое, хто будзе наступным пасля Ярослава Качынскага. З'явіліся размовы пра тое, хто будзе наступным прэм'ерам, калі ўсё ж такі ПіС вернецца да ўлады. Шмат размаўляюць пра тое, хто будзе весці далей партыю ПіС, хто не будзе, хто можа створыць наступную іншую нейкую правіцовую ці правіцова-цэнтрысцкую партыю. Пра ўсё гэта размаўляем у новым выпуску падкаста «Зроблена ў Польшчы». З вамі зноў Максім і Кірыл. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі панцэрак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Кірыл, 7 сакавіка наступны раз сустрэнемся з нашымі гледачамі і глядачкамі на жывым запісе падкаста «Зроблена ў Польшчы». Квіткі, як усе ведаюць, па спасылцу апісання і на нашай старонцы ў Баймі кофе. А ты, калі ласка, гэта я проста запрашаю ўсіх і ад свайго імя, ад твайго імя, а ты, калі ласка, нагадай усім пра падаткі ПІТ, што трэба складаць дэкларацыю і што можна пералічыць 1,5% нам на наш падкаст. Так, сябры, калі вы спытаеце нас, на што мы выдаткуем тыя грошы, якія мы збіраем з 1,5% падаходнага падатку ПІТ, то вось вам прамы адказ. Мы не лятаем на Канары за гэтыя грошы, не выдаткуем іх на нейкія там дробязі непатрэбныя. Мы за гэта развіваем наш праект. І галоўным на дадзены момант намацальным прыкладам, які кожны з вас можа пабачыць, гэта вось тыя афлайн-сустрэчы, трэцюю з якіх мы ўжо ладзім 7 сакавіка ў Варшаве. Наступны год, 2027, гэта год выбараў. А тыя грошы, якія збіраюцца падчас сённяшняй, сёлетняй кампаніі, мы атрымаем недзе на самым канцы 2026 года. То бок яны нам сапраўды вельмі дапамогуць у выбарчым 27 годзе, каб ладзіць новыя мерапрыемствы, развіваць новыя фарматы ў нашым праекце і рабіць цікавы і якасны для вас контент. Таму, калі ласка, запрашаем вас, падтрымайце нас сваімі падаткамі. Падчас падачы дэкларацыі памятайце, што ёсць такі беларускамоўны праект «Зроблена ў Польшчы», які дакладна варты вашай падтрымкі. А мы са свайго боку будзем проста неверагодна удзячныя кожнай і кожнаму з вас. Слухай, ты так слушна сказаў пра гэтыя выбары. Рэальна ж з гэтай кампаніі мы будзем даведаемся пра грошы, пра суму і зможам іх ужо неяк выкарыстоўваць толькі ў канцы гэтага года, а гэта ўжо рілі тэрмін перадвыбарчы і амаль, ну не амаль, будзе сапраўдны пачатак ўжо выбарчай кампаніі парламенцкай. Слухай, толькі, падаецца, скончылі прэзідэнцкую кампанію, успелі перадахнуць неяк, і ўжо пачынаюцца новыя. І, дарэчы, як я ўжо сказаў на пачатку, ПіС быццам бы ўжо рыхтуецца да выбараў. Але спачатку пра Шымана Галоўню, яго партыю дакладней. Кірыл, як так адбылося, што мы вось толькі недаўна распавядалі, што ў партыі адбыліся выбары, партыю ў вялікім крызісе, нават сапраўды прадказвалі ёй, што дзела будуць ісці не вельмі. Але каб настолькі не вельмі, што адбываецца, распавядзі. Так, усе вось тыя з нашых сённяшніх гледачоў, гледачак, якія былі на сустрэчы з намі, ось, ці глядзелі нашы мінулыя выпускі, запісы гэтай сустрэчы, ведаюць, што мы абмяркоўвалі сітуацыю ў партыі Польшчы 2050. Дарэчы, так, размова, ось, як ты падкрэсліў, ужо не ідзе пра Шымана Галоўню, а пра ягоную партыю. Шыман Галоўня ў гэтай партыі застаецца амаль што толькі ў назве, на дадзены момант, можна сказаць. Дык вось, так, падчас сустрэчы мы абмяркоўвалі, што ў партыі адбываліся выбары вельмі бурлівыя, з вялікімі скандаламі, якія выцякалі ў публічную прастору. Усё гэта давала падставу, каб меркаваць, што гэтая партыя ідзе да свайго развалу. І, дарэчы, я памятаю, што я даслоўна на сустрэчы казаў, што гэтую партыю чакае эрозія. Вось, я выкарыстоўваю гэта слова, калі хачу апісаць, што гэты працэс будзе неяк больш расцягнуты ў часе. Але, насамрэч, ніхто не мог прадказаць, што, скажем так, працэс гніення паскорыцца настолькі, і што даслоўна тыдзень, парачку тыдняў пасля
мы ўжо будзем размаўляць пра тое, што ёсць дзве фракцыі ў польскім сейме. Дык вось, працэсы паскорыліся. Як казаў некалі Гарбачоў, пайшло ускарэнне. Ось. І ў дадзены момант мы ўжо кажам пра два дэпутацкія клубы у польскім сейме. Вось распавядзелі рэальна пра гэта. То бок, што адбылося? Партыя, як мы памятаем, з аднаго боку невялікая, з іншага боку мае даволі шмат мандатаў у польскім сейме, бо атрымала шмат галасоў на мінулых выбарах. Вось, што там раскалолася? Як гэта ўвогуле працуе? Распавядзі. Агулам лінія падзелу была пазначаная яшчэ вось падчас менавіта гэтых выбараў, бо галоўная барацьба ішла паміж двумя міністркамі. Так, гэта Катажына Паўчынска-Наванч, і вось тут хачу попросіць прабачэння ў ўсіх нашых гледачоў. Я заблытаўся канчаткова падчас офлайн-сустрэчы і сказаў, што другая пані таксама мае на імя Катажына. Не, Паўліна. Паўліна Феннік-Клоска. Ось, пасыпаю голову попелам, тым больш, што нядаўна была попельная серада. Ось, даслоўна на гэтым тыдні. Таму вось есть выдатнейшая нагода. Карацей, ось, галоўная барацьба ішла паміж імі. Гэта дзве розныя візіі ось, увогуле таго, як павінна развівацца гэтая партыя. Спадарня Паўліна Феннік-Клоска, яна па сваіх поглядах, па сваім падыходзе была значна бліжэйшая да грамадзянскай кааліцыі. І ўвогуле у яе нашмат лепшыя стасункі з Дональдом Тускам. У той жа час Катажына Паўчынска-Наванч, якая ўсё ж такі па выніках выбараў у партыі сталася лідаркай новай, ось, яна больш за такі радыкальны падыход. Ось, яна больш канфрантацыйная ў стасунку да Дональда Туска і ўрадавай кааліцыі. І яна па сваім падыходзе, па сваіх поглядах значна бліжэйшая да Шымона Галоўня. Ось, і, дарэчы, Шымон Галоўня, безумоўна, увесь час падтрымліваў менавіта яе. І вось, даслоўна па гэтай лініі падзелу. Ось, дзе ўжо была, скажем так, трэшчына, пэнкненча, так, ось, не ведаю, як яшчэ інакш сказаць, вось па гэтай лініі партія і развалілася. Даслоўна некалькі дзён таму, гэта была серада, вось, дарэчы, тая самая попельная серада, ось, спадарня Паўліна Феннік-Клоска, яна абвесціла, што будзе вялікая прэс-канферэнцыя ў сейме. В прынцыпе, ужо на той момант пасля гэтага абвяшчэння было вядома, што будзе нешта грубае, то бок тоўстае. І сапраўды атрымалася тоўсценька. Пра выхад з партыі Польшча 2050 Шымона Галоўня абвесцілі 15 дэпутатаў польскага сейму і 3 сенатара. Ось, пры гэтым варта нагадаць, што агулам уся фракцыя Польшчы 2050 у сейме складалася з 31 дэпутата. Яшчэ адна дэпутатка абвесціла, што яна таксама выходзіць з партыі, але не далучаецца да нікога, будзе вось незалежнай дэпутаткай. Атрымалася так, што паўсталі дзве групы у польскім сейме, кожная з якіх лічыла 15 чальцоў. Пры гэтым варта распавесці так крыху, што дэпутаты ў польскім сейме могуць аб'ядноўвацца ў розныя групы. Можна заставацца незалежным дэпутатам, ці можна, напрыклад, стварыць дэпутацкае кола, дзеля чаго патрэбна 3 асобы, 3 мандаты. Але каб зрабіць фракцыю, ось, а гэта найбольш паўнавартаснае прадстаўніцтва ў сейме, якое мае розныя правы, мае свае кабінеты, мае права выступаць з трыбуны там згодна з рэгулямінам, уносіць нейкія законапраекты і так далей, гэта 15. На шчасце для і адной і другой пані, кожная з іх мае роўненька па 15. Ось, карацей, у польскім сейме паўстае новая паўнавартасная фракцыя, назва якой цэнтру, то бок цэнтра. Як сказала сама спадарня лідарка гэтай фракцыі, пані Паўліна Феннік-Клоска, яна, дарэчы, з'яўляецца міністркай клімату. Ось, то яна будзе прадстаўляць менавіта цэнтровыя погляды і змагацца за правы сярэдняга класу людзей. Ось, пры гэтым ёй, скажем так, кантравала спадарня Катажына Паўчынска-Наванч, лідарка ўжо значна меншай, але ўсё ж такі яшчэ паўнавартаснай фракцыі,
якая таксама складаецца з 15 членаў, Польшча 2050. Яна сказала, што яны ў сваю чаргу будуць выразным цэнтрам. То бок у нас ёсць цэнтр і ёсць больш выразны цэнтр. Ну, дзякуй Вось, Богу. карацей, пані дзве спадарні мераюцца сваімі мандатамі, таксама, скажем так, і тым, чые погляды больш цэнтровыя. Вось, так гэта будзе выглядаць найбліжэйшым часам. Пры гэтым ні ў адной фракцыі, у другой вялікая колькасць розных больш гучных імёнаў і прозвішчаў розных палітыкаў, дэпутатаў былой партыі Польша 2050. Вось, ну, тут, скажем так, не будзем уже размазваць гэтую тэму. Вось, скажем так, што па сваёй вазе, па сваёй сіле і моцы гэтыя дзве фракцыі раўнавартасныя на дадзены момант. Слухай, вось мы кажам і часцей все будзем казаць, што ўсё набліжаецца і становіцца бліжэй да выбараў. І мы неяк з табой распавядалі, ты ў прыватнасці распавядаў, што бывае так, што з меншых партый ці вось гэтых дэпутацкіх колаў бліжэй да выбараў ўсё ж такі неяк прыядноўваюцца да больш вялікіх нейкіх угрупаванняў. Вось чаго чакаць ад вось гэтых двух цэнтральных, суперцэнтральных колаў? Да каго яны могуць прыяднацца? Ці можа здарыцца так, што нехта пойдзе да ПІС, хтосьці можа да кааліцыі? Як гэта ўсё будзе, на твой погляд? На мой погляд, калі гаворка ідзе пра тую фракцыю, якая называецца цэнтром, ось, лідарка якой з'яўляецца Хаднік Клоска, ёй значна бліжэй па сваіх поглядах да грамадзянскай кааліцыі. І тое, што мы будзем назіраць цягам найбліжэйшага года прыкладна, ось, да вясны 27-го года, калі пачнуць ужо фармавацца, скажем так, асноўныя баявыя групы перад выбарамі ў Сейм, то мы будзем назіраць тое, што ідуць такія паддыванныя, скажем так, размовы паміж палітыкамі з клубам грамадзянскай кааліцыі. Бо адзіным ратункам практычна для іх з'яўляецца тое, каб Дональд Туск дазволіў ім стартаваць на выбарах са спісаў грамадзянскай кааліцыі. Бо я памятаю, вось распавядаў так пра гэтую тэорыю таго, што людзі, калі бачаць трон перад сабой, то яны перастаюць думаць пра ўсё, што заўгодна. Ім толькі вось карыта, ўлада і вось гэтае ўсё. Людзі, пасмакаваўшы, скажем так, кар'еры дэпутатаў у польскім сейме, дакладна хочуць там застацца у абсалютнай сваёй большасці. Ось, таму, скажем так, я, на мой погляд, больш за ўсё шансаў за тое, што яны будуць паволі прыклейвацца да грамадзянскай кааліцыі і, магчыма, нават уже перад выбарамі проста нават знікнуць ужо ў нейкі момант, прыклеіўшыся да грамадзянскай кааліцыі канчаткова. У той жа час, калі мы паглядзім на спадарню Каталжыну Паўчынскую навуч. Дарэчы, добрае пытанне. Памятаеш, мы распавядалі пра справу віцэ-прэм'ера? Так. Што ішлі галасы, што у канцылярыі прэзідэнта Рады міністраў ужо рыхтавалі нават кабінеты, ось, для яе. Ось, на дадзены момант, здаецца, яна можа забыцца, ось, бо у яе проста няма аргументаў дзеля таго, каб атрымаць гэтую пасаду. Бо ў такім выпадку таксама і спадарня Хаднік Клоска можа сказаць, што у мяне таксама 15 дэпутатаў, таму калі ласачка, і мне таксама. Вось, таму хутчэй за ўсё, скажем так, Дональд Туск проста пакажа месца, вось, і скажа, што калі ласачка, забудзьцеся пра гэтую ідэю. Так вось, калі гаворка пра іх, у гэтай фракцыі выразна іншыя погляды, вось, і яны далейшыя ад грамадзянскай кааліцыі. Канечне ж, грамадзянская кааліцыя і Дональд Туск таксама могуць займацца тым, каб выдзёргіваць, скажем так, з гэтай кампаніі людзей паасобку. Вось, але іншая частка з іх можа глядзець на іншыя палітычныя сілы ў польскім сейме. І тут, напрыклад, варта ўзгадаць, што, вось, дарэчы, падчас сустрэч вам таксама пра гэта казалі, што ішлі галасы, што магчыма нават адраджэнне праекту трэцяга шляху. Вось, то бок такі варыянт таксама застаецца на стале, і яго скрэсліваць поўнасцю немагчыма. Таксама, напрыклад, я чуў інсайты пра тое, што не скрэсліваецца экзатычны сцэнар, напрыклад, аб'яднанне з нейкім левым угрупаваннем. Вось, ці гэта будзе новая левіца, але, верагодней за ўсё, напрыклад, гэта магла быць партія Разам.
Вось але па шчырасці гэта быў бы вельмі экзатычны саюз. Але можа нейкім чынам дазволіў бы, напрыклад, гэтым двум групам патрапіць у польскі сейм, дзе яны могуць паспяхова раздзяліцца вось на дзве там фракцыі ці дэпутацкія колы. Вось карацей, застаюцца розныя варыянты, і нават такі варыянт, як тое, што нейкі дэпутат флокне дзвярыма і пойдзе ў партыю «Права і справядлівасць», яго таксама нельга скрэсліць. Польская палітыка на працягу апошніх гадоў бачыла розныя экзатычныя варыянты. Вось маленькая гісторыя для нашых глядачаў, каб разумець кантэкст. Ёсць такая дэпутатка польскага сейму Моніка Павловска. Яна некалі стартавала ад левых. Вось. Пасля чаго перайшла, гэта было ў кадэнцыю папярэднюю, яшчэ вось перад 23 годам, перайшла ў партыю «Поразумение» Ярослава Гувіна, якая была часткай «Права і справядлівасці». Пасля чаго сталася дэпутаткай паўнавартаснай ужо «Права і справядлівасці». То бок, разумееце, чалавек, які стартаваў ад левых, перайшоў у «Права і справядлівасць». Гэта вельмі экзатычны падыход, і такія выпадкі здараліся і раней. Таму я б такога таксама не выключаў. Так? Экзатычна, але я слухаў інтэрв'ю у нейкім падкасці, на жаль, не памятаю якім, Слаўміра Мэнцэна, у якім ён казаў таксама вось пра падзелы права-лева і гэтак далей. І ён казаў, што у пэўным сэнсе гэты падзел на права-лева састарэлы, ёсць аля партыя элітаў, ёсць партыя аля простых людзей, і мы з табой, дарэчы, мне падаецца, пра гэта таксама абмяркоўвалі, што былі пераплывы галасоў і выбаршчыкаў з партыі разам у канфедэрацыю і наадварот. І быццам бы яны ў пэўных сэнсах ўсё роўна блізкія, таму вось гэты шлях ад лева да права, ведаеш. Гэта ўсё сапраўды вельмі ўмоўна. Я, напрыклад, заўсёды, калі мы там дзялілі правыя і левыя і гэтак далей, заўсёды падкрэсліваў, што ёсць падзел у светапоглядзе і ёсць падзел у эканоміцы, напрыклад. Вось гэта ўвогуле такая базавая база, так? То бок, напрыклад, партыя «Права і справядлівасць», яе ўсе лічаць правай, так? Але адначасова з гэтым яна правая толькі ў светапоглядзе, бо у эканоміцы гэта сацыялісты. Вось таму я іх называю і буду называць нацыянал-сацыялістамі. Вось усе супадзенні з 30-ми гадамі у Германії випадкове, калі што. Вось. Таму так, гэта ўсё вельмі ўмоўна. Добра. Такі вось... Не, спачатку запытаю, а потом будзе пераходзіць да тэмы піс. Што з Шыманом Галоўняй? Бо ўсё ж такі партыя называецца «Польша 2050» Шымана Галоўні. Што з ім? Якая ў яго будучыня? Я не дарма яго называў п'еро польскай палітыкі. Ось, сапраўды. Дарэчы, вось перадаю вітаначкі аднаму з нашых глядачоў, з якім у мяне адбылася дыскусія ў каментарах пад адным з нашых выпускаў. Ось, я пацвярджу тое, што я напісаў у каментары, што у маім меркаванні, у маіх словах пра Шымана Галоўню дакладна няма нейкай спагады. Ось, гэта не спагада. Гэта вялікае расчараванне палітыкам і вялікае расчараванне проста тым, што быў выдатнейшы шанец на тое, каб збудаваць у польскай палітыцы нейкую такую хадэцкую партыю сучаснага тыпу. Вось, без нейкіх замшэлых забабонаў вось у поглядах. Ведаеш, такі здаровы, правацэнтрысцкі, збазаваны вось на хадэцкіх поглядах, хрысціянстве і гэтак далей, кансерватызм, сучасны кансерватызм, ось як Украіна заходняя Еўропа. І гэта было б вельмі крута. Гэты шанец быў страшны. І калі гаворка пра Шымана Галоўню, карацей, абедзве фракцыі, ось, цэнтрум і выразны цэнтр, так, як яны называліся, то на абедзве фракцыі прэзентавалі фотаздымкі. Ось такія сямейныя фоты, як гэта называецца ў палітыцы, family photo. І на ніводным здымку няма Шымана Галоўні. Ось, так, ён нібыта застаецца на баку Катажыны Паўчынскай-Навальч, ён нават у словах сваіх, яго злавілі журналісты вось у кулуарах Сейму, ён сказаў, што ён вельмі моцна раскрытыкаваў Паўліну Ханніклёску, назваўшы яе здрадніцай, і ўвогуле, што, скажем так, гэта там чацвёртая партыя ўжо ў жыцці, гэта правда, дарэчы. Вось, і што ўвогуле ўсе дзеянні вось гэтых бунтаўшчыкоў, што гэтыя бунтаўшчыкі кіруюцца ненавісцю на Катажыны Паўчынскай-Навальч.
Ось агулам, ну скажем так, спадарчы Мангалоўня ідзе па шляху Паўла Кукіза. Гэта вось той палітык, які некалі ў 2015 годзе здабыў 21% на прэзідэнцкіх выбарах, заняўшы трэцяе месца, і гэта рэкорд трэцяга месца, не пабіты дагэтуль у гісторыі Польшчы. У дадзены момант ім з'яўляецца такім крынжовым палітыкам, дэпутатам польскага сейму, які часам дазваляе сабе розныя твіты незразумелага сэнсу, выклікаючы пытанні пра тое, ці не было піта. На жаль, спадарчы Мангалоўня страціў усе свае атуты, так, як это сказаць, залеты. Перавагі. Ён страціў усё амаль што ў палітыцы, і па шчырасці ў дадзены момант, калі акажацца праўдай, што ёсць там ці ідуць нейкія дамовы паміж міністэрствам замежных спраў і прэзідэнцкім палацам, каб зрабіць Мангалоўня, напрыклад, амбасадарам, напрыклад, у Ватыкане, ось, то гэта быў бы для яго просто найлепшы варыянт з усіх магчымых. І па шчырасці, я думаю, што абсолютная большасць сур'ёзных гульцоў на палітычнай сцэне Польшчы выдохнула б з аблягчэннем. Кароткае пытанне, і папрашу кароткі адказ, і перайдзем да тэмы піс, і гэта будзе такі ўласны пераход. Ці магчыма, што адзін з клубаў, які больш бліжэй усё ж такі да правых, разыграе разыгранку з апазіцыі і створыць урад спісы канфедэрацыі яшчэ да выбараў? Такі шанец ёсць агулам, так, але, на мою думку, ён на дадзены момант не асабліва магчымы, бо гэты ўрад нікому, здаецца, не будзе патрэбны так насамрэч. Вось, па-першае, большасць была максімальна нестабільнай. Вось, і грамадзянская кааліцыя таксама можуць спакушаць, скажем так, тых, хто хацеў бы зрабіць такі фінт, што, слухай, застанешся з намі, атрымаеш вось такія і такія фрукты ад нас, нейкія пасады, напрыклад, так, а пойдзеш туды і страціш усё. Тым больш, што варта памятаць, што тая ж партыя «Права і справядлівасць» — гэта драпежнік. Вось, яны з'ядаюць вось такіх розных бунтаўшчыкоў, бунтароў, пераварваюць іх і выплёўваюць. Вось, таму, скажем так, гэта хутчэй за ўсё нікаму не будзе на руку. І, па-другое, такі ўрад разваліўся б хутчэй, чым паўстаў бы. Вось, бо яны перасварыліся за пасады. Вось, вельмі хутка. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерык смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Зараз давай якраз ось пераходзіць да партыі піс. Ці яна ўсё ж такі драпежнік, і якія пасады там ужо абмяркоўваюць і быццам бы вызначаны. Добра, я на пачатку сказаў, што піс ужо рыхтуецца да выбараў, і галоўны сігнал, мне падаецца, пра гэта тое, што Яраслаў Качынскі, лідар партыі піс, сказаў, што ўжо ведае імя прэм'ер. Всё, быццам бы карты на стале, але не ўсё так проста. Давай зноў-такі распавядзем кантэкст, бо ён ва ўсіх апошніх нейкіх нашых выпусках вельмі важны. Давай нагадаем, у якой увогуле піс зараз сітуацыі. Пра усе гэтыя фракцыі ўнутры партыі, пра здароўе Яраслава Качынскага. Калі ласка, дай нам вось гэты кантэкст. Так, сябры, мы распачыналі гэты год з выпуску, дзе распавядалі пра прагнозы. І адным з прагнозаў было тое, што тэма ўнутранай барацьбы у партыі «Права і справядлівасць» будзе адной з галоўных і найважнейшых цягам гэтага года. Сярэдзіна лютага, і мы маем пацвярджэнне гэтага. Пасля Новага года мінула 6-7 тыдняў. І ўнутры партыі «Права і справядлівасць» увесь час бурліць. Увесь час ёсць накал страсцёў. Пра што гаворка? Я распавядаў, што у партыі «Справядлівасць» ёсць як мінімум 4 фракцыі. Але найважнейшая на дадзены момант гэта 2. Гэта фракцыя так званых маślarzy. Гэта людзі з больш радыкальным падыходам да палітыкі. Адным з лідарамі гэтай фракцыі з'яўляюцца, напрыклад, Przemysław Czarnek, і Тобіаш Бухальскі, напрыклад, еўрадэпутат і былы кандыдат на пасаду мэра Варшавы у 24 годзе. А другая фракцыя — гэта так званыя харцэжы, скаўты.
Гэта людзі з асяроддзя былога прэм'ера Матэуша Маравецкага, які перастаў быць прэм'ерам у лістападзе 23 года. І вось паміж імі ідзе найвялікшая барацьба за ўплывы на Ярослава Качынскага, барацьба за ўплывы на праграму партыі, і за тое, у якім накірунку увогуле права і справядлівасць павінны рухацца. Ці ў больш цэнтровым, за чым апавядаюцца харцэжа Матэуша Маравецкага, ці ў бок радыкалізацыі. І гэта выбар менавіта гэтых масляжа Przemysława Czarnka і Tobiasza Бахеньска. І даслоўна вось на апошнім тыдні мы мелі выдатнейшы прыклад вось гэтай барацьбы. Я думаю, што многія нашы гледачы ведаюць, што ёсць такі чалавек Збігнев Зёбра. Збігнев Зёбра — гэта чалавек, якога шукае паліцыя, шукае пракуратура. Ось ён у вышуку, абвешчаны ў міжнародны вышук. Давай скажам, што ён былы міністр. Так вось, пры гэтым Збігнев Зёбра — гэта, на хвіліначку, 8-гадовы міністр юстыцыі, то бок міністр справядлівасці, і генеральны пракурор Польшчы, які пабаяўся высунутых супраць яго абвінавачванняў у палітычнай карупцыі і уцёк у Венгрыю, атрымаўшы вось нядаўна, месяца паўтары таму, палітычны прытулак ад Віктора Орбана і знаходзіцца ўвесь час у Будапешце. Дык вось, гэтая справа са Збігневам Зёбра, якога, дарэчы, у праве справядлівасці вельмі не любяць. Ён не папулярны. Гэта чалавек, адзін з найбольш радыкальных палітыкаў у праве справядлівасці за гісторыю гэтай партыі. Чалавек, які, скажам так, залез пад пазногці шмат каму, нават у самім праве справядлівасці. Тое, што ён уцёк у Венгрыю, вельмі перашкаджае праву і справядлівасці. Вось гэтае падзенне падтрымкі партыі, якое мы назіраем апошнім часам, а партія страціла да 10% на працягу 6 месяцаў. Адной з прычын вось гэтага падзення з'яўляецца справа Збігнева Зёбра. І ў партыі расце раздражнёнасць і абурэнне ягонымі паводзінамі. Бо мала таго, што ён уцёк, ён яшчэ адтуль і, скажам так, адзываецца ўвесь час. Ось, то ў тэлебачанні, то ў твітары, то яшчэ недзе там. Гэта людзей раздражняе. Ось я хацеў запытаць пра скандал. Быццам бы там паміж дэпутатамі права і справядлівасці, якія чамусьці пасварыліся паміж сабой у Сейме. Што там? Дык вось, і здарыўся казус паміж двумя дэпутатамі польскага Сейму. Рышард Тэрлецкі, гэта адзін з старых членаў партыі Ярослава Качынскага, вельмі блізкі ягоны супрацоўнік. Дарэчы, ён належыць да так званага закону ПЦ. Гэта вось той ордэн рыцараў Ярослава Качынскага, найбольш верных саюзнікаў. І паміж прадстаўніком вось гэтага крыла партыі Суверэнна Польска. Гэта партыя, якую ўзначальваў Збігнев Зёбра, якая ў мінулым годзе была, скажам так, адбылася анексія правам і справядлівасцю. Калета, ягонае прозвішча. Яны шчапіліся у кулуарах польскага Сейму. Пры гэтым усё гэта патрапіла на камеры. Бо нейкі журналіст, пытаючыся Рышарда Тэрлецкага пра тое, ці павінны Збігнева Зёбра пазбавіць грошай дэпутацкіх, так, вось, бо ён ўсё ж такі не прыходзіць да працы. Вось, ён абмолвіўся, што так, трудно, што, калі не прыходзіць да працы, то што мы зробім? І тут адбылося проста неспадзяванае, чаго яшчэ раней проста цяжка было сабе ўявіць. Рышард Тэрлецкі, чалавек з вельмі цяжкай вагай у гэтай партыі. Яго проста перабіў малады, прабачце, гэта будзе ў двукосе, Шчанюк. Ось, прадстаўнік партыі Збігнева Зёбра, і пачаў яму тлумачыць, што ён не правы, і што вось праўда такая, што Збігнев Зёбра там знаходзіцца пад палітычным пераследам і гэтак далей. А на наступны дзень журналісты злавілі Рышарда Тэрлецкага і запыталіся яго ў кулуарах, што ён думае пра вось такія паводзіны маладога дэпутата. Ось, на што Рышард Тэрлецкі сказаў толькі адно, але вельмі ёмкае слово. Гувножэр'я. Карацей, назваў, перакласці гэта можна як, прабачце, гаўнюк.
Карацей, адзін дэпутат польскага сейму права і справядлівасці назваў іншага дэпутата права і справядлівасці гаўнюком. Гэта, канечне ж, разляцелася ва ўсе Шок, сметы. сенсацыя, Шок, недавязанне. шок, сенсацыя, шок недавіжання, так, дакладна. І, карацей, з гэтага моманту пачалася гуўно-бужа. Скарыстаўшыся тым, што Ярослаў Качынскі быў у шпіталі, ён перанёс рэспіраторную інфекцыю і праходзіў яшчэ там розныя абстседаванні. Скарыстаўшыся адсутнасцю лідара, дыктатара партыі, вось гэтыя два фронты, ось гэтыя маладыя радыкалы, маладыя воўкі, на другім баку больш правацэнтрысты, харцэжы і ўсе астатнія счапіліся публічна і пачалі паліваць аднаго брудам у публічнай прасторы, перадусім у твітары, конечно ж, але не толькі. Дайшло до таго, што ў нейкі момант Ярославу Качынскаму трэба было проста ўмяшацца. Ось, на афіцыйным акаунце Ярослава Качынскага ў твітары, які вядзе, канешне ж, не Ярослав Качынскі, а гэта спадар народоўства Фогель, ось, быў напісаны апублікаваны стейтмент, дзе Ярослав Качынскі топнуў нагой, ось, і сказаў, што кожны, хто прыме ўдзел вось у гэтай дэструктыўнай барацьбе двух фракцый, будзе завешаны, то бок, ну, як это сказаць, не выкреслены з партыі, але, як это сказаць, завешэнне. Часова адслонены ад справы. Часова выключаны, так скажем, так, вось, без канчатковага выключэння. Крытычныя наступствы будуць проста, ну, неверагодна дрэннымі. Вось, і толькі гэта дапамагло неяк сітуацыю супакоіць. Але пра што, на што гэта ўсё ўказвае? Па-першае, пацвердзіліся нашыя прагнозы. Гэта я заўсёды вельмі люблю. Вось, барацьба паміж фракцыямі права і справядлівасці нарастае і будзе нарастаць. І ўвогуле той факт, што такія сітуацыі здараюцца ўсё часцей, указвае на тое, што слабне пазіцыя Ярослава Качынскага. Па-першае, узрост дае пра сябе знаць. Ось, усё ж такі у гэтым узросце ўжо цяжэй кантраляваць сітуацыю такой структуры, як адна з найвялікшых партый ў краіне. Па-другое, гэта ўказвае на тое, што ўсё набліжаецца ўсё большымі крокамі змена пакаленняў партыі. Ось, той факт, што нейкі малады дэпутат змог, скажем так, так публічна, можа не прынізіць, але ўсё ж такі увесці пярэчыць аднаму з найвернейшых і найлепшых саюзнікаў і сяброў Ярослава Качынскага, указвае на тое, што гэты канфлікт таксама будзе нарастаць. Ось, таму сітуацыя ўнутры партыі нестабільная, ось, яе разрываюць ось гэтыя ўнутраныя супярэчнасці, якія яшчэ больш узмацняюцца падзеннем рэйтынгаў. Бо падзенне вось гэтых рэйтынгаў, падзенне падтрымкі выклікае ў галовах палітыкаў шмат пытанняў. І яны пачынаюць метацца ў розныя бакі, шукаючы вырашэнне гэтай сітуацыі. Бо дайшло у сандажах, то бок у апытаннях, ужо да таго моманту, што канфедэрацыя Мэнсона і Босака разам з канфедэрацыяй Брауна, калі ось падлічыць падтрымку, маюць большую падтрымку на некалькі дзесятых адсотка, аніжэлі права і справядлівасць. І гэта ўжо нават не званочак, гэта велізарнейшы колакал, які ўвесь час гучыць у галовах усіх гэтых палітыкаў. І што з гэтым рабіць? Гэта вельмі добрае пытанне. Ось, Ярослав Качынскі знайшоў, на ягоную думку, рашэнне, вось, і абвесціў ідэю з тым, каб паказаць, прадставіць народу урбіс эт орбіс, вобец кандыдата на пасаду прэм'ер-міністра Рэчы Паспалітай. Ну, давай пра гэта падрабязней і паразмаўляем. Сапраўды здараецца так, што сярод яснага неба, быццам бы, з'яўляецца, неяк дрэнна сказаў, як гром сярод яснага неба, зразумеў. З'яўляецца Ярослав Качынскі, які такі кажа: слухайце, усё, вось вы тут усе сварыліся, я гэты час правёў добра, у мяне ёсць ужо кандыдат на прэм'ера, але я вам не скажу хто. Гэта як бы выклікае яшчэ адну бурю,
Шмат абмеркаванняў, шмат аналітычных тэкстаў, хто гэты кандыдат. Сам Качынскі кажа, што скажу пазней. І вось як ты гэта ацэньваеш? Бо у мяне гэта вызывае такую, ведаеш, дзіўныя пачуцці. Што быццам бы гэта проста такое, тыпу, я ўжо ўсё ведаю, але вам не скажу. Ну, такая гульня проста. Так, гэтым разам Яраслаў Качынскі вырашыў згуляць у сваю улюбёную гульню. Па-польску яна гучыць «Вем, але не пойму». Вось, гэты выраз можна было чуць з вуснаў Яраслава Качынскага на працягу ўсёй ягонай палітычнай кар'еры. У чым сэнс? Па-першае, Яраслаў Качынскі гэта адзін з найлепшых гульцоў вось у гэтыя палітычныя шахматы. Гэта чалавек, які зэмбы з'яду вось на палітыцы і на вось гэтых унутрыпартыйных гульнях. Што ён хоча зрабіць вось гэтым «Вем, але не пойму»? Па-першае, ён кінуў тэму ў эфір. Яна пачала жыць сваім жыццём унутры партыі. Яраслаў Качынскі ў дадзены момант сядзіць і назірае. Ён назірае за тым, як паводзяць сябе тыя ці іншыя палітыкі. Што яны кажуць у публічнай прасторы, што яны кажуць у кулуарах. У Яраслава Качынскага дакладна ўнутры партыі вельмі шмат шпіёнаў, якія, калі нешта пачуюць, дакладна прынясуць яму гэтую інфармацыю ў штаб партыі на вуліцы Новагародскай. Таму вось гэты буфар, які Яраслаў Качынскі даў, бо ён сказаў, што хутчэй за ўсё абвесціць у сакавіку, то бок там прыкладна, скажу так, праз месяц, магчыма, крыху больш. Вось ён будзе назіраць тым, што гэтыя палітыкі робяць, і будзе рабіць высновы адпаведныя. Я нават думаю, што дапускаю такую думку, што тое, што ён сказаў, што ён ужо дакладна ведае, каго ён абвесціць, гэта яшчэ неправда. Што у яго ў галаве ёсць некалькі кандыдатаў. І ацэньваючы іхнія паводзіны найбліжэйшым часам, ён прыме ўсё ж такі канчатковае рашэнне. Ну і другая справа, чаму гэта было абвешчана, вось гэта тое, пра што ён казаў, што Яраслаў Качынскі пабачыў у гэтым інструмент і спосаб, каб крыху супакоіць настроі ў партыі, каб перавесці партыю ў рэжым перадвыбарчай кампаніі, каб аб'яднаць усіх пад уласным сцягнам і з адной мэтай, каб запусціць вось гэтую махіну барацьбы за ўладу ўнутры партыі. Гэта таксама другая найважнейшая мэта таго, што зрабіў Яраслаў Качынскі. Слухай, пры гэтым сёння ці ўжо адбываецца, от пакуль мы записываем, будзе канвенцыя ПіС, ці некая проста вялікая канферэнцыя. Чаму пра яе важна сказаць? Ну, пра яе сказаць важна, бо гэта канвенцыя. Праграмная канвенцыя ў Сталёвай Волі, дарэчы. Вось гэта той горад, дзе знаходзіцца вялікі кластер прамысловасці абароннай Польшчы. Вось там будзе адбывацца гэта канвенцыя. Яна будзе прысвечаная перадусім пытанням абароны, але, канешне, не толькі. Чаму гэта важна? Па-першае, гэта будзе, мы ў дадзены момант яшчэ, вось яна пачне адбывацца вось зараз, вось мы записываем, мы яшчэ не ведаем інфармацыі, што там будзе. Але, на мою думку, там таксама будуць тэставацца розныя ідэі перадвыбарчыя, якія ўжо недзе там нарадзіліся ў think-танках, там сярод экспертаў, звязаных з партыяй Яраслава Качынскага. Будуць запускацца так званыя пробнікі, так, вось пробныя шары ў публічную прастору. Таксама, што вельмі сімптаматычна. Я чытаў, што аднім са спікераў на гэтай канвенцыі будзе Антоні Мачарэвіч. Ось. Гэта, скажем так, адзін з такіх таксама мастадонтаў гэтага найбліжэйшага кола Яраслава Качынскага. Пры гэтым адна з найбольш спрэчных персон у праве і справядлівасці. Звычайна яго выпускаюць з клеткі, скажем так, ось, у публічную прастору, калі трэба разагрэць нейкія тэмы. Пры гэтым Мачарэвіч спецыялізуецца ў парачцы тэм, перадусім у двух. Першае, гэта смаленская трагедыя. Ось, таму я спадзяюся, што ім бліжэй будзе да выбараў, тым больш гэтая тэма будзе ізноўку гучаць у публічнай прасторы. Другая справа, гэта антынемецкасць. Ось, антынемецкасць і гульня на антаганізацыі з заходнім суседам Польшчы. Гэта мы там пачуем. Окей, добра. Нашы гледачы, як вы глядзіце гэты выпуск, ужо будуць ведаць, што там было на канферэнцыі, мы яшчэ не. Давай пераходзіць да такога важнага пытання, а ўсё ж такі, хто кандыдаты магчымы на прэм'ера ад ПіС у будучым
магчымым правым урадзе Польшчы. Бо там ёсць некалькі цікавых кандыдатаў, і кожны з іх мае свае як бы плюсы і мінусы і праблемы. І давай пачнем з Матэўша Маравецкага, былога прэм'ера Польшчы і чалавека, які, падаецца, ты зараз ласка развінь гэтую тэму, страціў шансы на тое, каб быць прэм'ерам у наступны раз. Так, гэта праўда. Пры гэтым вось што цікава, калі робяцца апытанні грамадскай думкі, то палякі ўказваюць, што яны б хутчэй за ўсё бачылі менавіта Матэўша Маравецкага наштадкам, Будучым лідарам партыі. будучым лідарам партыі. Пры гэтым Матэўша Маравецкага выразна з гэтай партыі выгрызаюць. Ось адзін сказ кантэксту. Некалі Матэўш Маравецкі быў залатым дзіцём Ярослава Качынскага. Ось ён выкрэсліў даслоўна, выпіліў, можна сказаць, бяту шыдла, у сэнсе Ярослав Качынскі, паставіўшы Маравецкага вось на пасаду прэм'ер-міністра, і Маравецкі вельмі доўга насамрэч прэм'ер-міністрам быў. Ось і за Матэўшам Маравецкім цягнецца вялікі цяжар розных афер, скандалаў, якія дагэтуль яшчэ расследуюцца. Увогуле, мы нават у падкасці казалі, што нельга выключыць, што самому Матэўшу Маравецкаму не будуць высунутыя нейкія абвінавачванні. Гэта, дарэчы, сапраўды вельмі верагодна, што ў нейкі час наступіць. Вось, карацей, усё гэта яму вельмі моцна перашкаджае. Акрамя таго, Матэўш Маравецкі заўсёды быў і народным целам у праве і справядлівасці. Ён чалавек звонку. Ён жа некалі, дарэчы, быў дарадцам прэм'ер-міністра Дональда Туска яшчэ ў папярэдніх урадах. Акрамя таго, ён банкстар. Ён былы прэзас банку БЗ-ВБК. У дадзены момант гэты банк называецца Сантандер. Я думаю, кожны з нашых гледачоў чуў. Ён ніколі не быў вельмі моцна папулярны ў самой партыі. Пры гэтым ён быў папулярным і застаецца, дарэчы, усё яшчэ папулярным палітыкам сярод палякаў. Але партыя яго не хоча. Асабліва гэтыя фракцыі больш, скажем так, правых радыкалаў. То бишь Баханскага фракцыя, Przemysława Czarnka, ці таксама палітыкаў, звязаных з Збігневам Зёбрай. Яны ўвесь час працуюць на тое, каб яго выкрэсліць. І, дарэчы, Ярослав Качынскі таксама не асабліва любіць ужо ў дадзены момант Матэўша Маравецкага, пры гэтым маючы да яго персанальную крыўду. Я казаў хвіліну таму пра пробныя шары, які Ярослав Качынскі пускае публічную прастору і назірае рэакцыі. Пасля таго, як партыя страціла ўладу ў 23-м годзе, праз нейкі момант, праз некалькі тыдняў, былі сур'ёзныя размовы пра тое, што Ярослава Качынскага можа чакаць тое, што будзе нейкі палацовы пераварот. І Матэўш Маравецкі зрабіў жыццёвую памылку. Ён публічна, адзіны з усіх палітыкаў права справядлівасці, публічна пабег у медыа заявіць, што ён гатовы пераняць стырно кіравання партыі. І з гэтага моманту ягоная далейшая бліскучая дагэтуль кар'ера скончылася. Пры гэтым яшчэ адзін дадатачак да Матэўша Маравецкага пра тое, што крытыкуючы, увесь час ідзе крытыка Матэўша Маравецкага з боку розных палітыкаў права і справядлівасці. Дык вось, так моцна крытыкуючы былога прэм'ера, нядаўнішняга прэм'ера, права і справядлівасць робіць таксама і адну памылку. Яны перакрэсліваюць тую спадчыну Маравецкага, якая была. Забываючыся пра тое, што акрамя карупцыйных скандалаў і так далей, быў яшчэ і вялікі пласт дасягненняў, якімі права і справядлівасць можа ганарыцца. Дарэчы, мы некалі рабілі выпуск нават. 8 прычын, каб любіць права і справядлівасць. Можаце яго, дарэчы, паглядзець. Дык вось, усе тыя пазітыўныя, насамрэч, дасягненні, яны перакрэсліваюцца гэтым. І людзі, выбаршчыкі, бачаць таксама, што вы нават самі не кажаце пра свае поспехі, якія ў вас былі. Вы толькі грызецеся паміж сабой, крытыкуеце адно аднаго. І гэта таксама адна з тых цаглінак,
чаму права і справядлівасць траціць сваю падтрымку апошнім часам. Окей, зразумела, што Марэйскага няма шансаў быць уже прэм'ераў. Ну, окей, нічога нельга выключаць, але ён не будзе... Нічога нельга выключаць, але прэм'ер-міністра менавіта ад права і справядлівасці ён хутчэй за ўсё не будзе. Ну, і ад канфедэрацыі таксама, дарэчы. Окей. Два галоўныя кандыдаты, пра якіх зараз кажуць эксперты, эксперткі, абмяркуюць у каментарах, Тобіаш Бахенскі і Пшемысаў Чарнык. Распавядзі пра іх. Так, калі каментатары ў дадзены момант абмяркоўваюць верагодных кандыдатаў на пасаду прэм'ера, то большасць указвае на двух палітыкаў. Гэта вось Пшемысаў Чарнык, ён быў міністрам адукацыі ва ўрадзе права і справядлівасці. Фігура даволі кантраверсійная, супярэчлівая. Ён дазваляў сабе шматлікія розныя выказванні, якія, скажам так, вельмі недобрыя. Вось, але пры гэтым ён, вось трэба аддаць яму належнае. У яго неверагодная харызма. Гэта чалавек, які умее працаваць з людзьмі, так, у сэнсе так, пераконваць іх на сваю карысць. Захопліваць увагу, як мінімум. Захопліваць увагу. Гэта ўсё, што ўваходзіць у паняцце харызмы. Яна ў яго проста ёсць. І гэта абсалютнейшы факт. Ось, ён вельмі папулярны сярод і саміх палітыкаў права і справядлівасці, і сярод выбаршчыкаў таксама права і справядлівасці. Гэта чалавек працаздольны і умее рабіць палітычныя кампаніі. Ось, ягоным другім, скажем так, і саюзнікам адначасова, і апанентам вось у барацьбе за кандыдаванне з'яўляецца Тобіаш Бахенскі. Што кажа на ягоную карысць? Тобіаш Бахенскі крыху маладзейшы. Чарнык таксама, даволі малады чалавек, яму 40 з кавалачкам. Тобіаш Бахенскі некалькі гадоў, здаецца, маладзейшы, наколькі я добра памятаю. Ось, і за ім няма грузу, вось гэтага цяжару, розных такіх нават медыяльных аферак, вось нейкіх такіх вельмі супярэчлівых выказванняў. У яго чыстая карта, як кажуць. Ён яшчэ донедаўна быў чалавекам з другога, трэцяга шэрагу палітыкаў права і справядлівасці. Вось, ён, скажем так, пачаў ісці на павышэнне, вось, калі адбываліся вось гэтыя муніцыпальныя выбары. І ён стаўся кандыдатам на мэра Варшавы. Пасля чаго зрабіў вельмі добры вынік на выбарах у Еўрапарламент, стаўшыся еўрадэпутатам. І ў дадзены момант ягоная вага ў партыі толькі расце. Ось, з амаль што нікога ён вырас у аднаго з найбольш распазнавальных і медыяльных палітыкаў права і справядлівасці. Пры гэтым палітыка, які з'яўляецца адным з лідараў вось гэтай фракцыі Машляжа. Уласна назва Машляжа прыйшла ад яго твіта, так, дзе ён раскрытыкаваў нямецкае масла у польскіх самалётах флот. Вось, карацей, гэтыя дзве асобы з'яўляюцца, на думку палітычных каментатараў, найважнейшымі кандыдатамі. Але тут я не зусім згодны. Ось. Чаму? Бо я б дадаў яшчэ одну кандыдатуру, якую чамусьці палітычныя каментатары скрэслілі. Гэта Збігнеў Бугуцкі. Ось, гэта шэф канцылярыі прэзідэнта Жэчпаспалітай Польскай Караля Наўроцкага. Малады, вельмі амбітны палітык права і справядлівасці, ось, які таксама мае харызму. Мае ўвогуле выгляд, скажем так, вось чалавека, які можа прэтэндаваць, бо гэта, прабачце, гэта лукізм, але ў палітыцы гэта важна. Тым больш, што сам Ярослаў Качынскі, апісваючы, памятаеш, кандыдата на прэзідэнта, сказаў, што гэта павінен быць прыгожы, малады, там, валодаць языкамі, мовамі, прабачце. Карацей, вось нешта ў гэтым розе. Збігнеў Бугуцкі таксама гэта ўсё уасабляе сабой. Але слухай, ёсць аргумент, чаму не ён, што я чуў, што быццам бы Ярослаў Качынскі не захоча аддаваць так шмат улады Каралю Наўроцкаму. Дык вось, так. І тут вось ёсць такое меркаванне, што Ярослаў Качынскі можа не пагадзіцца. Але гэта сапраўды, дарэчы, валідна. Даволі валідна, бо гэта б азначала вельмі моцнае ўзмацненне пазіцыі Караля Наўроцкага увогуле ў гэтым палітычным раскладзе на правым баку палітычнай сцэны. Вось, Ярослаў Качынскі можа пагуляцца на гэтай карты і ўсё ж такі на гэта не пагадзіцца. Але я ўсё ж такі не скрэсліваў, бо у нейкім сэнсе ўсё ж такі, калі б быў, напрыклад, чалавек прэзідэнта прэм'ер-міністра, для Наўроцкага азначала б неверагоднае ўзмацненне і наблізіла б увогуле
вось да рэалізацыі гэты праект коаліцыі польскіх справ, Мгм. так, вось, дзе Кароль Навроцкі стаўся бы такім патронам коаліцыі правых партый, ось, і, скажем так, мог бы нават, будучы прэзідэнтам, мець вялікі ўплыў на кіраванне такое штодзённае польскай дзяржавы. Слухай, ну Кароль да. Навроцкі дакладна марыць аб такіх рэчах. Але вялікая пагроза для Ярослава Качынскага. Мне падаецца, што ўсё ж такі ён не пойдзе на гэта. Будзем глядзець. Ось, слухай, калі нехта дадзены момант спытаецца пра тое, ці ж можа нехта спрагназаваць, каго Ярослав Не, Качынскі ну выбере? зразумела. Не, абсалютна не. Мы можам замаўляць толькі пра магчымыя накірункі развіцця. То больш, што ёсць яшчэ і нават і кандыдатка. Вось Ось, распавядзі. Я так, хацеў так, запытаць так. якраз. Вось гэта цікавы тэйк, бо у медыа выцеклі інсайты, што нібыта бярэцца пад увагу нават кандыдатура кандыдаткі. Гэта маладая, ёй 45 гадоў, дэпутатка ад правай справядлівасці Анна Крупка. Яна дагэтуль была... Яна дэпутатка з 2015 года, і яна усе 8 гадоў, гэтая, яна была у міністэрстве спорту. У міністэрстве спорту на пасадзе дзяржсакратара, сакратар стану. Гэта нешта накшталт віцэ-міністра. Ось. Яна там увесь час працавала. Пры гэтым, з боку ліберальнага каментарыяту я бачу меркаванне, што ой, не, гэта нейкія жарты ўвогуле, што немагчыма. Ну, хто такая Анна Крупка? Але Ярослав Качынскі — гэта стары ліс. Ось, стары ліс, і у якога не дарма ён быў чалавекам года 24 па версіі нашага падкаста, так, ось. І гэта чалавек, у якога ўсё ж такі ёсць неверагодная чуйка на кадры. Ось, прабачце, ён 2 разы зрабіў нікога прэзідэнтам. Вось, другі раз яшчэ больш выразна, ось, скажем так. Таксама ён вельмі добра выбраў кандыдатку ў 2015 годзе, Беату Шыдла, вось, якая выйграла тыя выбары, стаўшыся прэм'ер-міністркай. Таму я абсалютна не выключаў, што нас чакае нейкі неверагодны фінт. Вось, і Ярослав Качынскі можа выбраць кагосьці з другога, трэцяга ці нават 5-го шэрагу. Я нават дапускаю магчымасць, што Ярослав Качынскі можа выбраць кагосьці, хто на дадзены момант нават не з'яўляецца дэпутатам польскага Сейму. То бок нейкі чалавек з абсалютна чыстай картай. Вось, з якога проста злепяць прэм'ер-міністра, як з Кароля Навроцкага злепілі прэзідэнта. Ось, таму тут, скажем так, на мой погляд, усе карты на стале, нічога не вядома. Ось, даведаемся канчатковыя вынікі мы толькі з вуснаў Ярослава Качынскага. Таму нам проста трэба чакаць, назіраць, мы дакладна гэта будзем абмяркоўваць. Ось. Адзінае, што дадаў бы яшчэ вось па гэтай тэме, што пры гэтым варта памятаць, што б не выбіраў Ярослав Качынскі, у дадзены момант палітычны расклад такі, што хутчэй за ўсё гэта асоба не станецца прэм'ер-міністрам, нават калі сфарміруецца коаліцыя. Бо трэба будзе ўжо... Ярославу Качынскаму, канечне, ён не прывыкшы да такіх рэчаў, і трэба будзе вучыцца гэта рабіць, але трэба будзе лічыцца з меркаваннем іншых коаліцыянтаў. Вось, ці гэта будзе там канфедэрацыя, ці ўсё ж такі паўстанне, яшчэ неверагодны, экзатычны і экстрэмальны ўрад, дзе будзе яшчэ Жыдаш Браун, то, скажем так, там будуць вельмі бурдлівыя перамовы і наконт таго, хто павінен быць прэм'ер-міністрам такой коаліцыі. Добра, давай падсумуем. Польша 2050, што з ёй, і ПіС, што з ім. Так. Падсумоўваючы, Польша 2050 развалілася, рассыпалася. Вось, у дадзены момант мы ўжо назіраем агонію гэтай партыі. Вось. Я памятаю, падчас сустрэчы назваў Польшу 2050 партыяй курыцай. У сэнсе па аналогіі з тым, што курыца птушка, нібыта птушка, але лётаць не можа. Вось таксама і Польша 2050. Гэта яе канец, фактычна. Найбліжэйшым часам мы будзем назіраць ужо проста канчатковае раскладанне на чыннікі першыя, кажуць па-польску. Ось, перацяканне, уцяканне розных палітыкаў ці то да грамадзянскай коаліцыі, ці да ПСЛ-у, напрыклад, ось, ці нават да правай справядлівасці.
гэта канец гэтай партыі. Яшчэ на галоўню, хутчэй за ўсё, чакае кукізацыя. Вось, такі ж лёс, як у Паўла Кукіза, ну, хіба што ўсё ж такі ў яго атрымаецца стацца, напрыклад, нейкім амбасадарам, і гэта было б для яго найлепшае выйсце з гэтай сітуацыі. Так, калі гаворка пра права і справядлівасць, вось гэтыя споры ўнутраныя, яны будуць ісці ўвесь час. Ось. За гэтым, ну, мне асабліва вельмі цікава назіраць. Ось, гэтыя партыйныя гульні мне заўсёды вельмі цікавяць. Магчыма, што публічна гэтага стане крыху менш. Бо ўсё ж такі Яраславу Качынскаму трэба кантраляваць сваю партыю. Ось, тым больш, што ходзяць чуткі, і ён, дарэчы, намякнуў пра гэта ў сваім інтэрв'ю пасля выхаду са шпіталя, што трэба змяніць статут партыі. Вось, дарэчы, права і справядлівасць па статуце адна з найбольш дыктатарскіх партый. Там найбольшыя правы у прэзеса. Вось, верагодна, што гэтая пазіцыя яшчэ ўзмоцніцца. Я нават дапускаю, што ён зможа выключаць людзей з партыі проста сваім адным рашэннем. Ось, то бок увесці такі жорсткі дыктат. Але гэта, магчыма, дапаможа утрымаць партыю ў нейкіх рамках, так, ось, каб прынамсі публічна не было таго, што вось адбывалася апошнімі тыднямі. І я памятаю, што 1 чэрвеня 2025 года ўвечары, пасля абвяшчэння, калі мы з табой абвесцілі вынікі выбараў, я сказаў, што віншую нашых глядачоў-глядачак з пачаткам новай кампаніі «Усэй». Нібыта, галоўная яе частка прыйдзецца на 27 год. Выбары будуць недзе там у кастрычніку, а выбарчая кампанія пачнецца ўжо напрыканцы 26 года. Вось, але мы і так увесь час знаходзімся ў рэжыме гэтай кампаніі. Адзінае што, на дадзены момант гэтая кампанія больш адбываецца пад дыванам, скажем так. Будзем сачыць за тым, што абвесціць Яраслаў Качынскі. Ужо прыкладна праз месяц, верагодна, будзе абвешчаны кандыдат на пасаду прэм'ер-міністра. Мы дакладна будзем выбар прэзеса права і справядлівасці аналізаваць, распавядаць гэта ўсё вам, нашыя дражэнькі. Таму, калі ласка, сачыце за намі, глядзіце нашыя выпускі, паставце сабе калакольчыкі вось там у Ютубе, каб атрымоўваць паведамленні, што выйшаў новы выпуск нашага падкаста. Заставайцеся з намі, падтрымлівайце нас усімі магчымымі спосабамі. Калі ласка, прыходзьце на сустрэчу з намі, якая адбудзецца ў Варшаве 7 сакавіка па тым жа самым адрэсе Stand Up Local. Будзем рады ўсіх вас пабачыць. І калі ласка, канечне ж, не забывайцеся, што пры падачы падатковай дэкларацыі за 2025 год вы можаце пазначыць такі цудоўны беларускамоўны праект пра польскую палітыку, зроблены ў Польшчы. Гэта нам неверагодна дапаможа. Плаціце падаткі, падтрымлівайце зробленае ў Польшчы і спіце спакойна. Дзякуй, што вы ў нас ёсць, і да сустрэчы. Гэта быў падкаст «Зроблена ў Польшчы». Да сустрэчы.